Ще один нікчемний авантурист хоче скрасти моє золото. Ці ведаєш, колькі городов я спалив дощенту, каб помножить мої скарби? Колькі недогероїв я подсмажив до хрусту? Чому ж ти думаєш, що маєш шанець супроть моєї моці? Ну, для початку, я тут не по золото. Ты не? Дык ты тут, каб вызволить принцессу. Малю, выратуй мяне. Ці король посылаў цябе. Ён атрымае свою дачку назад, калі дасць 1 мільён залатых монет. Ха-ха-ха-ха. Мо король і паслаў мяне. Так і думаў. А можа, А? можа я тут... Каб атрымаць арэшкі, што паміж тваіх ног. Што? Легенды кажуць, што той, хто здолее сабраць 7 драгонболаў, зможа загадаць любое жаданне. Я не думаю, што гэта праўда. Яшчэ 2. І я атрымаю сваё жаданне. Боже, яны сапраўдныя? Ляць, ты хворы нахуй, ты гэта ведаеш? Яшчэ дурны, бо я ёсць найдужэйшым сярод цмокаў. Мае кіптюры, што шаблі, а крылы, што ўраган. Ты любіш золата, га? Вядома. Магу крыху падкінуць. Ты можаш? Ты дзе? Гей, прэч, інсекта! Немагчыма! Легенда праўдзівая? Хай гэты цмок атрымае ўсё золата, што зможа ўтрымаць. О, нормас, дзяк, бро. У сваіх вантробах. Чаго? Ой, не. Не так! О! Вош, поверыць не магу. Ты сапраўды выратаваў мою дачку у дзень яе народзінаў і захапіў цмока, каб кінуць за краты. Ну, насамрэч, у мяне была іншая ідэя. Якая?